Звычайнай летняй раніцай жыхары звычайнай беларускай вёскі раптам пагрузіліся ў жахі сапраўднай вайны. Невядомыя людзі ў вайсковай форме і са зброяй у руках узялі ў палон вяскоўцаў і захапілі будынак сельсавета, а кіраваў гэтым працэсам адыёзны бізнесмен, які спансіраваў аднаўленне крыжа Еўфрасіні Полацкай і атрымліваў ордэн з рук мітрапаліта Філарэта. У нашым новым сюжэце мы згадаем абставіны той мутнай гісторыі, а таксама як яна развівалася і чым скончылася, як на яе адрэагавалі беларускія ўлады і сілавікі, а таксама што цяпер з галоўнымі героямі тых падзей. Серада 30 чэрвеня 1999 года. У вёсцы Мікалаіўка Светлагорскага раёна пачынаецца звычайны працоўны дзень, але раптам да старшыні сельсавета прыязджае бізнесмен Анатоль Селівончык, ураджэнец суседняй Гамзы, які даўно жыў у Расіі, але часта наведваўся на радзіму да сваёй маці. Прадпрымальнік расказаў чыноўніку, што прывёз з сібірскага Сургута больш за 100 падлеткаў з вайскова-спартыўнага клуба пад назвай «Беркут». Яны пад наглядам некалькіх ветэранаў Афганістана і Чачні сталі лагерам недзе паблізу. Селівончык папярэдзіў старшыню, што падлеткі ў Мікалаіўцы цягам дня будуць гуляць у зарніцу, такую савецкую дзіцячую гульню, падобную да сапраўдных вайсковых вучэнняў. Але прадпрымальнік заверыў, што ўспрымаць яе ўсур'ёз не трэба, адпаведна, біць трывогу таксама. Візіцёр быў на добрым рахунку ў мясцовай улады, таму старшыня сельсавета спакойна працягнуў працаваць, ніяк не павясціўшы вяскоўцаў. А дарма, бо ўжо праз лічаныя хвіліны ў ягонай вёсцы пачнецца самая сапраўдная вайна. Хто быў такі гэты Анатоль Селівончык і чаму ён адчуваў сябе гаспадаром не толькі ў роднай, але і ў суседніх вёсках? Каб разабрацца ў гэтых пытаннях, трэба падрабязней спыніцца на ягонай біяграфіі. Анатоль Селівончык нарадзіўся і вырас у Беларусі ў звычайнай сялянскай сям'і, дзе акрамя яго было яшчэ 3 дзяцей. Ён скончыў тэхнікум у Бабруйску, а пасля чаго пайшоў у армію. Служыў у Сібіры, дзе пасля і застаўся жыць. Спачатку быў кіроўцам на нафтавым промысле, а ў гады перабудовы стварыў уласнае прадпрыемства. Ягоная фірма «Сібдарсервіс» займалася будаўніцтвам і эксплуатацыяй дарог, а ў багатым цэнтры нафтаздабычы на гэта заўсёды быў попыт. У сярэдзіне 90-х Селівончык урачыста адкрыў пераправу цераз раку Обь, праца якой не абыходзілася без скандалаў, бо намінальна тая пераправа была бясплатнай, але Сібдарсервіс абвінавачвалі ў паборах і рэкеце. Тым не менш, бізнесовец дбаў не толькі пра ўласны дабрабыт, але таксама займаўся і дабрачыннасцю. У Сургуце ён ладзіў святочныя мерапрыемствы для ветэранаў і выхаванцаў дзіцячых дамоў. Хорошо, что у нас есть такие процветающие бизнесмены, и которые оценивают, не замыкаются, а способствуют развитию нашей культуры, искусства, чтят ветеранов. Знаходзячыся далёка ад радзімы, Селівончык не забываў і пра Беларусь. У пачатку 90-х ён стаў адным з спонсараў аднаўлення крыжа Еўфрасіні Полацкай. Дзякуючы гэтаму бізнесоўца пазнаёміўся з мітрапалітам Філарэтам, ювелірам Міколам Кузьмічом, пісьменнікам і гісторыкам Уладзімірам Арловым, акадэмікам Радзімам Гарэцкім і іншымі знакамітымі беларусамі. Сам Анатоль Селівончык быў актыўна ўцягнуты ў працэс, за што атрымаў ордэн князя Уладзіміра з рук кіраўніка беларускай праваслаўнай царквы. У 1998 годзе прадпрымальнік купіў мікрааўтобус у родную вёску, каб яго маці з суседзямі маглі бясплатна ездзіць у бальніцу. На малой радзіме Селівончыка добра ведалі, і ніхто не чакаў ад яго нічога кепскага. Тым больш дзеці, якіх ён прывёз, ускладалі вянкі да помнікаў ды сустракаліся з ветэранамі, і гэта ўсё актыўна асвятлялася прэсай. На 3 ліпеня госці планавалі марш на Мінск. Ну, што тут магло пайсці не так? У выніку не так пайшло абсалютна ўсё, і гэты візіт Селівончыка на радзіму ператварыўся ў сапраўдны кашмар для мясцовых жыхароў. На досведку таго злашчаснага дня Анатоль Селівончык сігнальнай ракетай даў пачатак аперацыі. Яе нібыта праводзілі па падручніку тактыкі. Людзі ў форме і са зброяй перакрылі ўсе дарогі, а пасля ўвайшлі ў вёску Мікалаіўка. Паветра напоўнілася гукамі стрэлаў і выбухамі. Далей беркутаўцы падзяліліся і пачалі вывучаць аколіцы. Адна група з аўтаматамі ўварвалася ў мясцовую адміністрацыю, дзе затрымалі старшыню калгаса і кіраўніка сельсавета, якога некалькі хвілін таму пераконвалі, што ўсё пройдзе спакойна. Бухгалтарка ад страху залезла пад стол, адкуль яе груба выцягнулі. Жанчыне таксама звязалі рукі і вывелі на вуліцу.
Малойчыкі і іхнія выхавацелі з мясцовымі не цырымоніліся. Яны ўрываліся ў хаты і з мацюкамі загадвалі выйсці на двор. Там вяскоўцаў звязвалі вяроўкамі, закоўвалі ў кайданкі, а тых, хто супраціўляўся, збівалі прыкладамі і апырсквалі слёзатачывым газам з балончыкаў. Аднаго з мікалаеўскіх падлеткаў людзі ў чорным прыкавалі да слупа і натаўкалі яму паміж пальцаў пораху, пагражаючы падпаліць. Вось што згадывала мясцовая жыхарка Надзея Фурс. Далей яе цытата. «Каля 8 гадзіны раніцы да нас у двор уварваліся людзі ў чорнай форме з чорнымі хусткамі на галовах і аўтаматамі. Твары таксама выпацканыя ў нешта чорнае. Бандыты запатрабавалі кудысьці з імі пайсці. Іх камандзір пачаў біць мужа аўтаматам у грудзі. Я выскачыла наперад і стала крычаць: «Хто вы такія і што вам трэба?» Яны апырскалі мужа і мяне з газавага балончыка слёзатачывым газам. Мужа моцна штурхнулі, ён упаў і стукнуўся галавой аб сцяну. Бандыты убеглі ў хату і падпалілі там дымавую шашку. Канец цытаты. У Мікалаеўцы яшчэ хапала тых, хто заспеў жахі сапраўднай вайны, таму яны моцна перапалохаліся. Вядома, ніхто не мог зразумець, што зброя ў захопнікаў не баявая, а выбуховыя пакеты навучальныя. Да гонару мясцовых некаторыя з іх спрабавалі супраціўляцца падручнымі сродкамі, рыдлёўкамі і віламі. Такіх затрымлівалі асабліва жорстка. Некалькі дзясяткаў палонных вяскоўцаў сабралі на школьным стадыёне. Перапужаныя людзі не разумелі, што адбываецца. Многія, застрашаныя расійскім тэлевізарам, усур'ёз думалі, што іх захапілі чачэнскія тэрарысты. Ну і варта нагадаць, што ніякіх мабільных тэлефонаў і інтэрнэту тады не было. Недзе праз гадзіну пачалася новая частка спецаперацыі, і ў Мікалаеўку ўвайшла другая група беркутаўцаў на чале з Анатолем Селівончыкам. Яны знялі з будынка сельсавета дзяржаўны беларускі сцяг і на яго месца ўстанавілі андрэеўскі сцяг расійскага флота. Палонных дэманстратыўна вызвалілі, а вядомы сярод вяскоўцаў прадпрымальнік паспрабаваў растлумачыць, што ўсё, што адбылося, гэта ўсяго толькі падлеткавая гульня па вызваленні вёскі ад непрацоўнага элементу і алкаголікаў. У якасці маральнай кампенсацыі Селівончык прапанаваў некалькі скрыняў гарэлкі, пасля чаго захопнікі маршам адправіліся ў свой лагер. Вяскоўцы засталіся абураныя тым, што адбылося, таму ў Мікалаеўку выклікалі міліцыю, якая пачала высвятляць абставіны падзей. У гэты час беркутаўцы направіліся да наступнага пункта сваёй святочнай праграмы у горад Бабруйск, дзе Анатоль Селівончык планаваў дамовіцца на паўтарэнне зарніцы на якім-небудзь аб'екце. Ноч госці з Сургута правялі ў казарме адной з вайсковых часцей, а ранкам яны выявілі, што вароты ачэпленыя міліцыяй. Арганізатар лагера паспрабаваў вырашыць сітуацыю так жа, як і ў вёсцы, прапануючы беларускім сілавікам гарэлку, але тыя прынцыпова заявілі, што беркутаўцы павінны адправіцца дадому. І тут бізнэсоўца зноў праявіў сваю арыгінальнасць. Ён хацеў пратараніць шэраг сілавікоў на сваім БМВ, але ў выніку амапаўцы скруцілі і самаго Селівончыка, і інструктараў беркута. Неўзабаве ўсіх расіянаў выслалі з Беларусі, а бізнесмена кінулі ў гомельскі следчы ізалятар. За кратамі Анатоль Селівончык развёў актыўную дзейнасць. Ён ладзіў галадоўкі, пісаў скаргі ва ўсе магчымыя інстанцыі і канфліктаваў з адвакатамі. Першая абаронца нават адмовілася ад Селівончыка за ягоных некарэктных паводзінаў. У той жа час у Мікалаеўку сталі наведавацца людзі Сургута і прапаноўваць вяскоўцам грошы за адмову ад прэтэнзій. Але многія праявілі прынцыповую пазіцыю і не сталі забіраць заявы з міліцыі. Аб вызваленні Селівончыка хадайнічала руская праваслаўная царква, а пісьменнік Уладзімір Арлоў выказваў меркаванне, што шчырага і харызматычнага мецэната проста выкарысталі расійскія вайскоўцы. Адвакаты ў сваю чаргу звярталі ўвагу на несастыкоўкі ў справе. Чаму на лаве падсудных апынуўся чалавек, які нікога не збіваў і не захопліваў? У абвінавачванні фігуравала так званая злачынная група Селівончыка, але ў яе стварэнні бізнэсоўцу не вінавацілі. Таксама абарона звяртала ўвагу на пратаколы, падпісаныя міліцыянерамі з задняй датай. Тым не менш, зімой 2000 года справа дайшла до суда. У ёй пацярпелымі праходзілі ажно 19 чалавек, а сведкамі выступалі больш за паўсотні. Але Селівончык сваю віну упарта не прызнаваў. Замест гэтага ён актыўна пачаў пляжыць і суддзю, і пракурораў, і нават сваіх абаронцаў. У першы ж дзень Анатоль Селівончык назваў сваю адвакатку замбаванай і абазваў жыхароў Мікалаеўкі шызакрылымі аленямі, а ўвесь працэс цыркам. У выніку бізнэсоўцу выдалілі з залы, а пасля у
увогуле адправілі на псіхіятрычную экспертызу, але ж дактары прызналі Селівончыка чалавекам, які добра ўсведамляе свае паводзіны, але прагне увагі да сябе. У пачатку красавіка таго ж года прадпрымальніку Сургута вынеслі прысуд. Анатолія Селівончыка прызналі вінаватым у злосным хуліганстве, арганізацыі незаконнага пазбаўлення волі, а таксама актыўным супраціве міліцыі. У судзе пацвердзіліся факты, што ён асабіста інструктаваў, як арыштоўваць людзей і браць іх у палон. Яму ж дакладалі аб выкананні заданняў па захопе калгаснай канторы і вяскоўцаў. Пракурор прасіў для Селівончыка 5 гадоў турмы, але вырак аказаўся крыху мякчэйшым. В соответствии с частью 1 статьи 39 Уголовного кодекса Республики Беларусь, применяя принцип частичного сложения наказаний по совокупности преступлений, окончательно назначить Селивончику 3 года лишения свободы с отбыванием наказания в исправительно-трудовой колонии усиленного режима. Але нават столькі бізнэсоўцу сядзець не давялося. Ужо ў верасні Анатолія Селівончыка выпусцілі па амністыі, пасля чаго той вярнуўся да сям'і ў Сургут. Пазней, каментуючы свой непрыемны досвед, ён крытыкаваў рэжым Лукашэнкі, які, на думку бізнэсоўца, загнаў народ у балота, таму чакаць чагосьці добрага ад яго дакладна не варта. У матэрыялах пра падзеі ў Мікалаеўцы пішуць, што Анатоль Селівончык нібыта больш не прыязджаў на радзіму пасля выхаду на волю, але ў ягоных соцсетках можна знайсці фота з Беларусі. Яго запрашалі на урачыстасці ў Свята-Ефрасініўскі манастыр, а ў Брэсце ён саджаў дрэвы разам з памежнікамі. У Сібіры прадпрымальнік працягнуў бурлівую дзейнасць. Акрамя бізнесу ён засноўваў розныя фонды. У свой час Анатоль Селівончык адначасова кіраваў арганізацыямі пад назвамі «Бацькаўшчына», па-руску яна называлася гэтак жа на беларускі манер, а таксама «Карысць, гонар і слава Расіі». Апошняя ладзіла розныя акцыі кшталту развозу зямлі з Ханты-Мансійскай аўтаномнай акругі па ўсіх пагранічных заставах Расіі ці аўтапрабегаў Сургута ў Забайкалле. Прычым у такіх мерапрыемствах Селівончык браў удзел асабіста. Для поднятия именно такого патриотического сознания молодежи потребовались такие усилия, я считаю, колоссальные усилия общественности и административного ресурса города Сургута, чтобы совершить вот такой действительно небывалый в истории нашего, в общем-то, даже государства марш. Пазней ідэяй фікс для прадпрымальніка стала змаганне за экалогію рэгіёна. Ён сам сабе прыдумляў тытулы. Напрыклад, першага упаўнаважанага асаблівага этыкету Расійскай Федэрацыі ці кіраўніка міжведамснай працоўнай групы аператыўнага супрацьдзеяння асабліва цяжкім парушэнням прыродаахоўнага заканадаўства. У вайсковай форме ён ездзіў на розныя аб'екты, дзе па яго меркаванні забруджвалі прыроду, здымаў усё на камеру і выкладаў гэта ў інтэрнэт. У выніку ўсё зводзілася да шантажу і правакацыі. Территория Лукойла. Лукойла. Это территория Советского Союза бывшего. На всякий случай. Я не живу сейчас в Советском Союзе. Ты не живешь, ты вообще не можешь даже не жить. Да. Это твое личное дело. А я живу. Да. Я гражданин Советского Союза. Я присягу давал Советскому Союзу. Мясцовых чыноўнікаў і сілавікоў Селівончык лічыў карупцыянерамі, а ва ўсім бачыў змовы. Вінаватыя былі то габрэі, то дзярждэп ЗША, то прадстаўнікі ЛГБТ. Вядома, яго дзейнасць не магла абысціся без канфліктаў. У 2010 годзе упаўнаважанаму асаблівага этыкету прысудзілі 180 гадзін выпраўленчых работ за пагрозу забойствам. Ды і ўвогуле за беларусам, акрамя рэпутацыі рэгіянальнага вар'ята, замацавалася рэнамэ махляра і аферыста з мноствам судзімасцяў. Пра тое, што тэма крыміналу даволі блізкая Анатолію Селівончыку, сведчыць той факт, што ён у 2020 годзе каментаваў гібель сургутскага злодзея ў законе зядзька для мясцовага тэлеканала і прадказваў, што нічым добрым гэта не скончыцца. Потом появились уже в 90-е годы свежие ребята. Ну, их вы называете воры, мы называем уважаемыми людьми, как Владимир Иванович. Значит, а вообще Владимир Иванович это человек вор от Бога. Бліжэй да старасці былы бізнэсовец ударыўся ў адыёзную канспіралогію ў духу плоскай зямлі ці рэптылоідаў. Ён называў сябе удзельнікам міжведамснай працоўнай групы «Шторм-334». Яна ж суполка зялёных радыкалаў прэзідэнта, якая змагаецца за рускую экалогію. Нягледзячы на бясконцую крытыку пуцінскіх чыноўнікаў, Уладзімір Пуцін для Селівончыка быў адзіным народным прэзідэнтам планеты, а Александр Лукашенко яго пасіўным ворагам.
Што тычыцца расійскага ўварвання ва ўкраіну, то яго саманазваны экалагічны актывіст цалкам падтрымліваў. Праўда, апошнія 2 гады Анатоль Селівончык нічога не публікуе, але дагэтуль працягвае займацца экалогіяй на свой дзіўны манер. Цікавым аказаўся лёс яшчэ аднаго фігуранта захопу Мікалаеўкі. Кіраўнік таго дзіцячага беркута Руслан Вышкурцаў пасля высылкі з Беларусі працягнуў займацца з дзецьмі ў Сургуце, але ў выніку арганізацыю ліквідавалі з-за даўгоў. Хутка з'явілася новая – Саюз марскіх пехацінцаў. Марпехам сябе лічыў сам Вышкурцаў, хаця да гэтага роду войскаў ён не меў ніякага дачынення. І вось гэты саюз пастаянна трапляў у скандалы, а апошні ледзь не скончыўся трагедыяй. У 2022 годзе Вышкурцаў павёў падапечных у паход па Ладажскім возеры. Ніхто не ўзгадніў сплаў з уладамі і адказнымі ведомствамі. Група трапіла ў шторм і з ёй знікла сувязь. Пакуль дзеці мочылі ў намётавым лагеры, некаторыя СМІ паспелі абвясціць іх патанулымі. На шчасце, усе засталіся цэлымі, але супраць Руслана Вышкурцава завялі крымінальную справу. Для яго яна скончылася годам і 9 месяцамі абмежавання волі з часовай забаронай працаваць з дзецьмі. Але псеўдамарпеха нічога не спыняе. Ён также працягвае сваю дзейнасць, і гэта моцна нагадвае свайго знаёмага Анатоля Селівончыка. Праз 25 гадоў пасля падзей у Мікалаеўцы у Беларусі, як грыбы пасля дажджу, узнікаюць дзіцячыя вайскова-патрыятычныя клубы. Імі кіруюць былыя і дзейныя афіцэры, чые погляды няmoцна адрозніваюцца ад жыццёвых прынцыпаў Селівончыка і Вышкурцава. І такіх вайскоўцаў складана назваць беларускімі патрыётамі. Яны амаль пагалоўна падтрымліваюць Расію і агрэсію ва ўкраіне. Калі была мода на Вагнер, ваенрукі апраналі атрыбутыку ПВК, а некаторыя нават цягалі па школах тую самую кувалду. Вецер падзьмуў у іншы бок, і мода змянілася. І, як паказвае гісторыя, гэтая непрадказальнасць разам з адсутнасцю прынцыпаў можа прыводзіць да страшнага.